50 тысяч заўзятых болельшчыкаў мінскага «Дынама». Мяч у гульні. Але сёння у нас незвычайны репортаж. Кінааператары вырашылі зрабіць футбалістам падарунак, паказаць, як перажываюць за іх болельшчыкі. Што казаць, болельшчыкі гэта народ асаблівы. Зараз для іх, акрамя футбольнага мяча, нічога на свеце не існуе. 90 минут хвалявання. Немагчыма спакойна сядзець на месцы. Человек тогда дала такую мощь организму, такой духовный порыв,